Привитание. Привитание, Владимир. Добрый вечер. Добрый вечер. Вельми приемно, что вы сегодня ахвяровали своим часом и пришли у гости до радио «Свобода», до передачи «Подорожжа свободы». На презентацию книги был у пана Верабейка говорушчы. Гэтай книги бы не было, каб не было передачи «Подорожжа свободы», каб не было передачи «Політичная география», якую в свой час придумал наш кіраўнік Александр Лукашук, якому я зараз и даю слово. Шановні сябры, прошу ушанаваць хвилинное молчание и вставание смерть Союза Советских Социалистических Республик. Ой. Какая была в этот день ровно 25 год тому. Прошу встать. Вельми символично. В этот день были подписаны Вискулевские погоднения. Прошу сядать. Про небожчика кажуть нічого альбо добре, але некалі ще Ян Кабриль, я пам'ятаю, казав про небожчика альбо нічого, альбо правду. Передача «Подорожжа свободы» и есть гэтым отказом. Про небожчика правду. Эта книга, менавіта отказ, у этот день на гэтую канчыну, якая адбылася 25 гадоў назад, я хотел бы таксама прывітаць у этой зале депутатов незалежности, якія зрабілі ее магчымай: Петра Садовского, спадара Сергея Антончика. Яны галасавалі незалежнасць, яны сегодня тут с нами. Ось наш коллега, з яким мы сидели, каже, поглядел на эту карту и каже, выглядає, что у Бартосика нема претензий только до межи с одной краиной. Є, відаць, з України. З астатнімі всюду проблемы. Калі узять у ваўка ноги, у орла вочы, а у кита слых, киты чуюць вельмі далёка, скласці это все разом, то атрымаецца журналист Зміцер Бартосик. При этом его трэба забрать компьютер. Колькі километров проехал Зміцер, я не ведаю. Колькі гадзін, у яких хатах, з якімі людьми он переночевал. Это загадка, якую, видать, лепш сегодня не згадывать. Але, гледзячы на Змітра все эти годы, я не мог, думаючи, як представить эту книгу, придумать нічого лепшого, як верш, який називається «Подорожник свободы». 1000 разов выправлялся подорожник у поход по невядомой планете, таямнічай цивілізацыі з зменлівым мінулым і застылай будучыняй. 1000 разов сустракалі подорожника зачиненные брамы, замкненные двери, закрытые вокны. 1000 разов подорожник просил напиться у тутэйшых, якія не ведалі, дзе жывуць, які час на календары, адкуль і куды ідуць. 1000 разов подорожнику казали, что тут, разумеюць, толькі чаго не бачыць, што не памятаць, як не адказваць. 1000 разов доставал подорожник з заплечника живую цікаўнасць, бясконцае цярпенне і ветлівую настойлівасць. 1000 разов мусіла паўтарыцца, 1000 разов, каб расплюшчыліся вочы, расцяліся вусны, паліліся прызнанні, і паўстала гэтая малая подорожная книжица. Малая, як свет бясконцы, што ў ёй открываецца. Жанр, у якім працуе Зміцер Бартосик, нобелевский. Это не мои словы, а словы человека, якого мы зараз тут побачим. Алло? Добрый день, Змитер. Я не имела телефона под рукой, когда вот прочитала вас. Вы знаете, это был такой хохот у меня.
Особенно, когда вы говорили, я уже за свое, здравствуйте, здоровье беспокоюсь, психичный стан свой от всего. Да, я получила удовольствие, это же сколько лет я там не была, и конечно, ужаснулась, Вот, да. Я думаю, что не намного вырос уровень наших учителей. Что-то у меня такое грустное было ощущение от всего этого. Пусть это были старики, уже они не работают, да, но уровень-то бы как-то передавался или что. Знаете, это было читать, так грустно, что не могу. Так что спасибо. И вообще я вас часто, если вы есть, я читаю. Мне нравится ваша ирония над нашей жизнью. Спасибо вам. Вот да, спасибо. А вот только этим вот сейчас занимаюсь. Ну, всего доброго, да. Всего доброго, да. Зміцер Бартосик. Ну, покольки мы собрались на презентацию книжки, то я не придумал ничего больше оригинального, чем почитать вам книжку. Но я зразумею, коли вам будет сумно, так что вы не полохайтесь. Про Беларусь я упершыню пачуў восенню 78-го. Мы жили з маці ў Ніжнім Новгарадзе, бацька быў на стажыроўцы ў Москве і па тэлефоне паведаміў, што мы пераязджаем у Беларусію. Першае, што я зрабіў, разгарнуў геаграфічны атлас СССР і тут же расчараваўся. БССР была пафарбаваная самай брыдкай фарбай, просто нейкая брудна-фіолетавая пляма паміж ярка-зялёнай Украінай і сонечна-жоўтай Літвой. Что там можа быць цікавага, акрамя назвы? Беларусія ў мяне чамусьці асацыявалася з футбольнай нямецкай Барусіяй. Подбадерила суседка: Белоруссия — это здорово, там теплее будет. Только язык у них чудной. Вместо «умерла» говорят «померла». Там теплей будет. У гэтым я пераканаўся адразу па прыездзе, калі прыйшоў пасярод навучальнага году у свой новы клас гомельскай школы. Для мяне гэта была ўжо 4-я школа ў жыцці, і быць новенькім было не нова. Хоць і не вельмі прыемна. Бо новенькі гэта, як правіла, падколкі, наезды, крыўдныя мянушкі. Пайшоўшы ў школу ў Казахстане, я паспеў пабыць новенькім у Варонежы і ў Ніжнім. Але толькі ў Гомелі адразу з першага дня стаў сваім. Зараз жа быў абкружаны будучымі дружбакамі, з усімі перазнаёмлены і уведзены ў курс усіх спраў. Гэта было неверагодна. Я нібы патрапіў у савецкае кіно пра піянераў. Далейшая карціна ў рэальнасці была далёкая ад такога кіно, але першы дзень у беларускай школе застаўся адным з самых запамінальных у жыцці. Я зразумеў, што значыць «там теплей будет». Беларусь на прыгожай зялёнай мапе ў падручніку геаграфіі здалася проста ідэальнай краінай. І формаю, і памерам. А неўзабаве мне адкрылася і тэма «умерла-памерла». Калі я быў вызвалены ад урокаў беларускай мовы. Не забуду свою першую сустрэчу з жывой беларускай мовай. Было гэта 1 верасня 79-го года. У наш звычайны 4-й клас звычайнай гомельскай школы паступіў навічок Валера Кажэўнікаў, бацькі якога пераехалі на Гамсельмаш з блізкай вёскі на Совічы. Ніна Васильевна, наша класная кіраўніца, жанчына разумная, прыгожая і кампанейская, падняла новенькага, каб той прадставіўся. Называючы свой адрас, Валера гучна і выразна вымавіў нумар кватэры – 66. Клас выбухнуў рогатам, а бедны Валера лыпаў вачыма і кепска разумеў, што адбываецца. Ніна Васильевна замест таго, каб спыніць гэты гармідар, з прыязнай педагагічнай усмешкай падказала Валеру: «Мальчик, правильно говорить 66. Давай еще попробуем». І Валера зноў паўтарыў сваё 66. І зноў усе зарагаталі. І ржалі учорашнія вяскоўцы. І ржалі тыя, чые бацькі прыехалі на Гамсельмаш год ці 2 таму. І ржалі тыя, хто кожнае лета праводзіў у вёсках сваіх бабуль. Стрымана усміхалася Ніна Васильевна, ураджэнка Чачэрскага раёну. І магла ж яна замест «правільна» сказаць па-русски. І ржаў і я за кампанію з усімі.
Валера нарэшце з трэцяй спробы паставіў правільны націск. Абрад ініцыяцыі, пасвячэння ў гарадскія адбыўся. Учорашнія маленькія беларусы працягнулі піянерскую руку дапамогі новаму таварышу. Сваіх словаў ён старанна пазбягаў з таго дня. А я з таго дня, напэўна, падсвядома запаважаў тых невядомых мне людзей, якія, я быў упэўнены, недзе ёсць, хто працягваў бы стаяць на сваім 66, пакуль бы мы ўсе не заткнуліся. Я б не выславіў гэтага ў 79-м, але, відаць, ужо тады адчуў. Беларуская мова не савецкая. Прынамсі, пачатак гэтая думка бярэ з таго незабыўнага выпадку. Маё падарожжа свабоды па Беларусі цягнецца ўжо больш за 10 гадоў. Я накруціў па краіне, напэўна, 1100 кіламетраў, але не пакідае ўражання, што падарожжа толькі пачынаецца. Як быццам спрабуеш дасягнуць для гляду ці праехаць пад вясёлкай. На пачатку 90-х мне, романтыку-нацыяналісту, мроілася ідэальная Беларусь, дзе ў адказ на маю недасканалую, недаўна вывучаную мову я не буду сустракаць здзіўленыя позіркі, бо мова будзе тым паролем, які збліжае і дапамагае прычыніць душы. Марылася не пра савецкую рэспубліку-партызанку і не пра антысавецкую падпольную рэч паспалітую. Хацелася краіны, дзе ні ў краявідзе, ні ў выпадковай размове нават не ўзнікала б самога паняцця савецкасці, проста Беларусь. Але чым далей я ехаў і гаварыў, тым больш забываў пра сваю мару. Бо рэальная краіна аказвалася нашмат цікавейшай за ідэальную. Падарожжыць увогуле цікавей, чым марыць. За гэтыя гады і мілі мапа Беларусі для мяне ажыла не помнікам архітэктуры, не руінамі шляхоцкіх сядзіб ці новабудовых цэркваў і нават не краявідамі, а дзівоснымі гісторыямі, запамінальнымі тварамі, жывымі галасамі людзей. Большасць тых, хто гаворыць на старонках гэтай кнігі, ужо няма на гэтым свеце. Часам здаралася, што мой суразмоўца адыходзіў у нябыт праз дзень пасля майго візіту. І слухаючы ягоны жывы голас, я адчуваю кожнага разу дзіўнае пачуццё, нейкую палёгку ад таго, што паспеў. Паспеў ухапіць і перадаць яшчэ адну дэталь нялюдскай эпохі, у якой жылі мае невыпадковыя суразмоўцы, і хоць у нечым, але перагуляць смерць. Беларуска-савецкая мяжа, просто нейкі аксюмаран. На сённяшнім гербе РБ колішні серп і молат замяніў контур дзяржаўнай беларускай мяжы. Мяжы, якая склалася за саветамі і чый абрыс, безумоўна, стаў у мазгах савецкага чалавека галоўным сімвалам Рэспублікі Беларусь, большым за чырвоную зорку. Але беларуска-савецкая мяжа існуе. Яна праходзіць унутры кожнага беларуса, як берлінскі мур. І якая радасць назіраць, калі ўдаецца чалавека хоць на хвіліну выцягнуць за гэтай сцяны, на волю, з якім зухаватым запалам, з якім бляскам у памаладзелых раптам вачах глыбоцкі дзядок дэкламаваў мне вершык, вывучаны ў школе ў 1942 годзе. Ёсць у нас для абароны і вінтоўкі, і патроны, стрэліць сталінскіх гадзюк. Таго дзядка ўжо няма на свеце, а інтанацыя дэкламатара запомнілася. Перад тым, вялікае і першае падарожжа па Беларусі у мяне пачалося ў 2001 годзе, калі я яшчэ не далучыўся да праекта «Палітычная геаграфія», а пачалося яно ў мяне у кампаніі з пісьменнікам Владимиром Орловым. Спробуем. Да. Добрый вечер, дорогие сябры. Я спробую без микрофона, бо вандруючи з Бартосиком натренировался. Сьогодні, сапраўды, мы сустрэліся у незвычайны дзень 25-годдзя того, калі быў пастаўлены крыж на імперыі, напэўна, самай страшнай, прынамсі пасля Напрыклад престола. Молодофронтовцы повесили 25 стягов
І, правда, на жаль, крыж поставлений, осиновий кол не вбитий, бо нема могили этой імперії пакуль що. І коли вранні я глядів, як вешали стяги, і думав про сьогоднішню презентацію, мне захотелось все-таки высветлить, а чем занимался в эти дни 25 годов тому Бартос. И вы не поверите, в 91 году он вырос стать студентом Горьковского тогда еще института инженеров воднотранспорта. Но есть... Уже Нижегородского. А уже Нижегородского, да? Но был Нижний Новгород. Ну, тем не менее. Воднотранспорт. Але есть Бог и есть Беларусь. Бог не дал до Бартосику поступить в этот институт. Вот. Но Беларусь покликала его назад, бо у Гомеле жила мама, акторка. Бартосик вернулся. У Нижнего Липуча он заездил с этими Гомельчуками на площадь тогда еще Ленина, да. В том году, где заседал той Верховный Совет 12-го историчного скликания. А вот по поводу вспоминанного Бартосика, ниже вот у такий час якраз довгими зимовими вечорами вже 91-го года, і он, я ще не вельми упевнен, але читав вірші Максима Богдановича. По складам. Ну, по складах, допустим. И прошло ровно 25 годов, и сегодня Бартосик надруковал на сайте «Свободы» свое блескучее эссе про Нижегородский дом, откуль Максим Богданович, якому завтра вспомнится 125 годов, я напомню, откуль Богданович бачив Беларусь. И эссе это сканчивается тем, что прошли вот это 100 годов, с того часа принесли нашу Ниву первой публикации. Я поверил Максиму. И прошло 100 годов, пишет Бартосик, с того дня, когда паштальон постукал в двери, и все тому занедбание, это дому занедбание, новоколе, але все-таки гэтыя гады мінулі немарна, прынамсі для нас, для Беларусі. Немарна мінулі і тыя 25 гадоў, якія прайшлі з таго моманту, калі па складах Бартосик яшчэ чытаў Максима Богдановича. Но зараз я хочу вернуться вось якраз у той час, калі мы з ім здзейснілі ўлетку 2001 года фантастычнае падарожжа по Беларуси, наездивши 10 тысяч километров за лето. Мы проехали Беларусь от Браслава до Калинкович, от Крычева до Гомеля, до Берестя. Это были невероятные пригоды. И я уже тады зноў выправляючыся з Бартосикам, адчуваў, што ў яго сапраўды такое гаваркое слово, якое сведчыць гаваркое, вот яго прозвище, рэдкае прозвище, это такое гаваркое слово, якое сведчыць і пра характар гэтага чалавека. В этом прозвішчы чулася і бар, там і бард, і калі хочаце там штосьці сугучнае мускіцёрам, ёсць жа такая прымаўка Атос, Партос, Араміс і Бартос, так? Вось, і арт чулася, і наши прыгоды толькі пацвярджалі все гэтыя якасці Бартосика. Я уже не буду згадваць, скажем, як мы прачнуліся аднойчы ў Мазыры. Здалося, што мы плывем над горадам, там гатэль так стаіць. Вось. Я вот згадаю, мы не паспелі прыехаць у Драгічын, як нас адразу затрымала міліцыя, на чале з начальнікам міліцыі, дарэчы. Вось. І трымалі нас да вечара. Бартосик, размахваючы маёй кніжкай, спрабаваў тлумачыць, што вот это вот вядомы пісьменнік там усяляў мяне мужнасць, я ў яго, нас не пускалі, ну,
заарештавалі, па сутнасці, машыну загналі на стаянку, але не адабралі тэлефоны. І калі пачулі гэтыя менты драгічынскія, што мы едзем у Гарадзец, у нейкі таямнічы для нас, іх як перамянілі, кажуць: хлопцы, вы в Гарадзец едзеце, дык это ж Кобрынскі раён. Яны там пачалі летні абдымаць нас, перайшлі на сваю гаворку прысуцкую и кажут: вы тут книжечку нам показывали, вот это Орлова, дайте, мы ее в Ленинском уголке райотдела поставим там на память. Потом мы приехали туды, в этот Городец, где там ля вогнішча повинны были выступать, там, ведаете, когда солнце за бором жар птушкой садится, да нешта спевает Ощётный бор, все кажут: спевай, Бартосик. Бартосик кажет: нет, зараз приедут Комбрыцкая, менты, тому... Да не, кажуть, ми вам каши дадим, потім співайте. Ні, кажуть, зараз приїдуть кобринські мінти, тому спочатку співаю, потім каша там і все остатнє. У Брасове мы познакомились с фантастичной семьей Селихов, экологов, паляўнічых, у якіх уже тады была семья Ваўков, вядомая цяпер на всю Беларусь і значна шырэй. У Горках, памятаю, калі выступали, там в гатэлі на снеданне была только яечня, хлеба не было, там гатэль такі, як один з корпусов Берасцейской фортэцы с такими окнами, бойницами. Мы выступали, и я потом чую, Бартосик там, значит, пайшоў курить, а одна мамаша кажа: ты слышал, Сережа, как русский паренек по-белорусски чешет, а у тебя тройка, значит. А в Кричеве так само, апошні ўспамін, Кричев. Сидим, Зміцер спевая, я читаю мясцовую газету. Я адчуваю, что нешта дежавю отбывается. Бартосик спевая, развітанне з Вільні, такие месты просто так не покидают, да, там, ведаете, те. А я читаю в газете лишь сторонку. Мясцовый поэт юный там пишет: такие груди просто так не покидают, такие ноги просто так не покидают, такие вочи. Это верши присвечена целая поэма. Каханой там Бартосик проводит бацьковскую гутарку с этим хлопчиком, кажа, что ну списывать не трэба молодому литературу, але так, вот. И потом праз год после нашего подорожжа, так, у 2002 з'явілася вот эта книжка Дмитра Бартосика «Черный пистолет». Той, кто ее не читал, почитайте, это первый том, да, с будучого сбору творов Бартосика. Это выдатная книжка, тут выдатные водгуки. Я вам, может быть, прочитаю свой. И разом с Бартосиком я проехал по Беларуси 10 тысяч км, и мне ни разу не захотелось взять в руки пистолет и застрелить своего сподорожника. Вот. И еще один водгук. Шалкевич тут сказал, что мы сапраўдную Беларусь для себе, схованную за официальным этим фасадом, открываем, дякуючи проклятому москалю Дмитрию Бартосику. Вот. А сябар Дмитра, який так само якби, ну, вырос у тэатральнай сям'і і безумоўна мае артыстычныя здольнасці. Яго сябар Ігор Забара, вы памятаеце, у камедыі ён выконваў ролю чорта. Ён напісаў, што многія сюжэты кнігі разгортваліся на маіх вачах, і не перастаю здзіўляцца, чаму аўтар да гэтай пары на свабодзе. Бартосик, сапраўды, да гэтай пары на свабодзе з малой літары, з вялікай, хаця мне здаецца, слова «свабода» трэба заўсёды пісаць з вялікай літары. І калі выйшла моя кніжка «Пакуль ляціць страла», Бартосик быў за сярод яе герояў. І я там пісаў не толькі пра гэтыя смешныя, часам і сумныя нашы прыгоды падчас той вандроўкі бясконцай летняй. Я в одном из своих текстов писал про то, что Бартосик для меня стоит у одним шерагу с теми людьми, вядомыми людьми, выбітнымі людьми, якіх Беларусь, беларуская культура, беларуская мова притягнула у свое магічнае поле и зрабіла своими. И в этом шерагу у меня повстанец 1863 года Ахилл Банольди, Наталья Арсеньева, Карлос Шерман, наш выдатный перакладчик, грузинская акторка Тамара Цулукидзе, якая стала беларускай
пісьменніцай пасля сталінскага гулагу. І тут у гэтым шэрагу таксама і Бартосік. У гэтай кнізе я таксама напісаў пару слов у мэтах рэкламы. Я напісаў, што у той Беларусі, якая адкрываецца нам дзякуючы Бартосіку, іншыя сцяг і герб. У гэтай Беларусі святкуюць несавецкія святы і згадваюць добрым словам пана. Там калгаснае поле ператвараецца ў поле бітвы. Карацей, быў у пана Верабейка гаварушчый, ёсць у нас Бартосік гаварушчый. Вінсую яго з этой кнігай і паюччый. І Бартосік здзейсніў столькі падарожжаў, што, безумоўна, гэтая кніга яго ўспрымаецца толькі як першы том з падарожжаў свабоды. Дякую, вялікі Владимир. А сапраўды, сюды вайшлі найбольш драматычныя, найбольш, можна сказаць, страшныя гісторыі, якія я пачуў за гэтыя 10 гадоў. Але я сёння, калі буду чытаць, то я буду чытаць не самыя все ж таки страшныя. А дзе гэтая мапа, Зміцер? Это меня у глыбокім спыталі, а где люди цікавейшие живут, на ўсходзе ці на захадзе? Ведаеце, на ўсходзе бліжэй беларуска-савецкая мяжа, часавая. Таму больш людзей, якія памятаюць жыццё не за советамі. Але тое, што тварыцца вось тут, это для мяне было просто адкрыццё. Вот зараз я і хочу пачытаць. Зміцер, судзілы, давай. Гэта самая мяжа з Расіяй. С патомным шляхціцам Александром Галкоўскім мы шпацыруем па ягонай роднай вёсцы Судзілы. Хаты раскіданыя на маляўнічых пагорках, якія, са словаў Александра, былі фартэцыямі ў часе самай страшнай у гісторыі Беларусі вайны, 13-гадовага крывавага потопу сярэдзіны 17 стагоддзя. Дзяды рассказывали, во гэта крапасны роў, там церквы стаялі, тады маскалі все попалили, девок побрали, до самого Смоленску ніводнай хаты не засталося, все попалили. Толькі ў прутку одна хата засталася, і у нас у Судзілах 5. Все дзяды рассказывали. Калі святы нейкія сядзяць, рассказываюць, то талака якая, воўну раскубаюць, бабы прыйдуць і гамоняць, і гамоняць. Вось гэтая гара умацаваннем лічылася, там манастыр жаночы быў, 3 гады стаялі, не здаваліся. Там у нас 7 умацаванняў было. І гуменя камандавала, і мясцовыя там добро сваё скаціну хавалі, і абараняліся 3 гады. Пасля іх абдурылі і ўсіх спалілі. Я іду па Судзілах, каля спарахнелай драўлянай царквы і слухаю расповед пра тагачасныя ваенныя зверствы. Гэта факты, не вычытаныя з кніжак ці ўзятыя з тэлеперадач. Яны дайшлі з успамінаў дзядоў. Жывот распоруць, дзіцёнка дастануць з жывата. Яны ж доўга тут стаялі маскалі. На ражон на палку насадзяць дзіцёнка гэтага, на вагні падсмажаць і прымушаюць есці. А туды кота живого зашиють у живот, і ігуменшу у воде заморозили. Панівку пробили на рэчцы, і яе до пояса посадили, і икону повесили. Калі гэта Бог твой, то ён выратуе цябе. Гэта князь Трубецкой, Трубецкая разня. Слухаючы гэтыя жахі, я все-таки подозраю, что яны за гэтыя стагоддзі просто обрастали яшчэ большими жахами, потому что уявить тое, что ён рассказывае, что это было насамрэч, цяжкавата. Галкоўскаму на выгляд гадоў 50, ён гаспадар, мае 4 коровы, кабылу, статак авечак, але акрамя гаспадаркі у майго суразмоўцы ёсць унікальная этнаграфічная калекцыя. Старажытныя андаракі, ручнікі, пасы, фартухі, карункі і вышыўкі. Карункі і вышыўкі Александр расчытвае не горш за сталічнага этнографа. Галкоўскі шляхціч, а Судзілы шляхоцкая вёска. Непадалёк ёсць і мужыцкія вёскі, дзе, са словаў Александра, гаспадары былі не такія руплівыя, і норавы панавалі іншыя. Конь з валом не часаўся, а шляхціч з мужиком не знаўся.
У іх жа, як гуляюць мужычкі на вяселлі, ці дзе абавязкова пабіцца трэба. Калі бойкі няма, то гэта не вяселле ў іх, у мужычкоў. А ў нас гэта сорам і ганьба. У шляхты мужик, як падпіў, пачынае спалю, заб'ю. А нашы збіраюцца, гуляюць, песні пяюць, танцуюць. Стаканамі пілі і нічога, а ім толькі біцца. Чуць, што не так сказаў, спаляць. Мы ідзем у госці да шляхцянкі Ніны Мартышэўскай. Ужо даўно пачалося 21 стагоддзе, але памяць пра шляхоцтва і мужыцтва на беларускім далёкім усходзе жыве і паміраць не збіраецца. Вось праехаў на калёсах нейкі дзядок, і Аляксандр крыху насцярожыўся. Во, едзе. Ягоны бацька лютаваў у калектывізацыю. Так лютаваў. З вайны, як ішоў, тут яго і забілі. У Клімавічах сустрэлі і забілі. Ніна Ціхонаўна Мартышэўская сядзіць на сонечным ганку і усміхаецца восеньскай пагодзе. Згаманілі пра мужычкоў. Яны шкодныя людзі. Шляхта лепшая была, прасцей была, далі Бог прасцей. Раней рэдка хто возьме мужычку замуж, стараліся шляхта са шляхтай і храніліся асобна, мужычкі асобна, а шляхта асобна. Пасля перамянілася, ну што сказаць, у мяне ўсе нявесткі з мужыкоў. Яны не кепскія. Ну, бывала, ў дзяцінстве ідуць сабалёўцы, мы крычым: сабалёўцы таўкачы, неслі сучку на плячы. Дык яны нас пабівалі каменнем. Дур была, дзяцінства. Яны бедна жылі. У калодках хадзілі такіх стук-стук-стук, ой, беднасць. Такі жорсткі вадападзел паміж людзьмі не мог не праявіцца падчас калектывізацыі. У сабалёўцы нікога не раскулачылі, у прутку таксама нікога, а ў нас так. Сцяпана засудзілі, пасеяў авёс, а тут дождж заліў на тыдзень і не паспеў сабраць. 10 гадоў далі. Ваньку Барысіка, у яго алейня была. Гэта страшэнны буржуй, алейня. Пасля бальшавіцкай рэвалюцыі прайшло амаль 100 гадоў. А тут, на краі беларускага свету, вёскі да гэтае пары дзеляцца на шляхоцкія і мужыцкія. Як не старалася новая ўлада сцерці гістарычную памяць, а насельнікі былога Мсціслаўскага воеводства ўсё адно захоўваюць памяць пра сваё паходжанне. Напрыклад, суседняя вёска Сідараўка, шляхоцкая, і два яе старажылы, Мікалай Букініч і ягоная жонка Ніна, адразу гасцінна усміхаюцца, варта толькі прамовіць слова шляхта. Шляхта была больш зажытачная, а мужычкі бяднейшыя. Тут і прозвішчы шляхоцкія: Судзілоўскія, Галкоўскія, Людахоўскія, а там зусім іншыя. Деда майго раскулачылі, хату аднялі, у Сібір саслалі, але ён выжыў. Хату яго забралі пад школу. Ягонай дачкі хату сабе участковы забраў, вытурылі іх. Хто працаваў, той свалачуга, ідзі ў Сібір. Дамы іх прадзедаў, забраныя пад школы і канторы, дзе-нідзе да гэтае пары захаваліся, не кажучы ўжо пра зямельныя надзелы. Але былая шляхта нават не марыць пра вяртанне законнай маёмасці. У былога настаўніка фізкультуры і патомнага мужыка Гапеева незвычайнае імя – Віліч. Бо ягоны бацька быў сапраўдным бальшавіком, падцягнуты і бадзёры, стары сваё невысакароднае паходжанне, як і шляхоцкі гонар суседзяў, успрымае з гумарам. Бацька мой, калі рэвалюцыя адбылася, о, гэта быў ленінец, божа мой! Майго брата ён назваў Радзівонам, у гонар Радзішчыва ці што, другога Юліем, як Цэзара, а мяне Віліч, ад ініцыялаў Уладзіміра Ільіча Леніна. Віліч Сямёнавіч я па пашпарце. Мужычок, бо Гапееў. Шляхта сканчаецца на «скі». Шляхтай лічылася прывілейнае сялянства. Хто гаспадарку трымаў добра, таму прысвойвалі шляхоцтва. Сталі людзі аддзяляцца. Гэтаму прывілейнаму чалавеку большая пашана была, павага ў вёсцы. А мужик – гэта разгільдяй, гаспадарку вёў абы-як. Шляхоцкія вёскі яны грэбавалі намі. А цяпер усё перамяшалася. Толькі прапануй руку і сэрца, і гатова. Оказывается, у мужицких семьях разгорались нежартоўныя палітычныя жарсці. Дед Віліча, імперыяліст Фёдор, ледзь не выгнаў вернага ленінца бацьку з хаты. Мой дед гадоў 20 служыў у царскай арміі, і за цара бацюхну, божа збаў, ён табе горла перагрызе. Майго бацьку, дарэчы, недалюбліваў і зваў яго, як той у партыю Леніна палез, антыхрыстам.
Много тады шляхты вывезли на Сибір, раскулачили, а мужиков мало, але раскулачивали таксама. «Вы думаете, у мяне самае рэдкае ў Беларусі імя?» – спытаўся Віліч Семёнович. «Вось у суседа майго, у шляхціча, вось то імя. І як жа клічуць вашага яснавельможнага суседа?» Віліч вытрымаў паузу і, узняўшы ганарліва галаву, павольна прамовіў: «Геральт». Гэтым разам я быў у падарожжы разам са сваімі дзецьмі, якія бегалі на Вілічавым панадворку. Бачыце таго маленькага хлопчыка? Падхапіў я ягоную ўзрушанасць і паказаў на сына. Ведаеце, як яго завуць? Думаю, што канцэнтрацыя геральдаў на квадратны метр тут і цяпер самая высокая ў свеце. Гэта я доўга не мог придумать... Я долго не мог придумать, як назвать гэтую книжку. Ну, назву мне подказал мой редактор гэтай книги Сергей Дубовец. Одна селянка, яна называется «Быў у пана Верабейка гаварушчы». Это цитата з расповеду одной селянки, якая распавяла мне такую гісторыю. Это вёска Дзямідаў за Мазыром, каля самай украінскай мяжы. Быў, кажа, у пана, у іхняга, Верабейка гаварушчы, яны не ведалі слова папугай. Это все расповеды яшчэ до 17-го года. І вось, калі пан, гэты горват, куды-небудзь паедзе, а слугі пачнуць нейк мужики дворовые сваволить, там нехта что-нибудь скрадзе, а нехта там, напрыклад, там нейкае адзенне перад люстэркам панскае, то пан прыедзе і гэты паганы Верабейка гаварушчы гэтаму пану все, значится, дакладае. І яны задумаліся, як же гэтага гадкага Верабейку звесці, потому что голову ему отрубить, ну пан уже ж заругаецца. І я цитую докладно старую селянку, яны вырашылі зашить ему жопу. Зашили, значит, ему жопу. Тут у яе сбой крыху в расповеди, потому что калі пан вернулся назад, он уже так гладко не говорил, як до гэтага. Он только сидел и повторял: шила, шила, да и зашила, шила, шила, да и зашила. И пан не здогадался, что хочет ему сказать гэты Верабейка. Так то он, значит, и сдох. Далей у селянки у расповеди блыталіся все персонажи гэтай сагі, и сканчала яна свой аповед так: да, шкада, шкада, зашили ему жопу, а так вельмі добрый был пан. И сапраўды, и Дубовец скажет, так это же просто у гэтай истории вся аллегория, вся соль того, что в этой книзе. Я подумал, да, правда. Потому что прыйдзе 17-й год, и позашиваюсь паноў, а прыйдзе пасля 29-й год, и всем астатнім зашивальщикам, а пасля будет 33-й, 39-й, 41-й, и гэтак далей. И что не год, то тым страшнейшая история. Вось. Зараз я хочу дать слово аўтару назвы гэтай кнігі і рэдактару, дзякуючы якому, в прынцыпе, гэта не зборнік ужо перадач, а кніга. Сергей Дубовец. Я не автор назвы, это та тетка тебе сказала. Для мяне гэтая кніжка загадка. Калі вы будете яе читать, вы зразумееце, чаму. Я нават толком не могу сказать, чаму яна загадка, потому что загадка. І гэта загадка таксама. І я упэўнены, што і для аўтара яна загадка, што гэта такое атрымалася, бо можа быць тут нават шмат загадак. Я спрабаваў разважаць пра это, ну і калі мы працавалі над кнігай, і гаварыць можна бясконца, а вот зразумець, у чым сутнасць, ну, прынамсі, одна нейкая лінія мне стала зразумела, я пра яе распавяду.
в этой книге есть тайный подзаголовок. І гучить він так: «Що треба ведаць кожному беларусу». Тут уся гісторыя 20-го стагоддзя, гісторыя Беларусі, про якую кожны беларус, ну, ці, як мы кажам, звычайны беларус, або не мае ніякага ўяўлення абсалютна, або мае роўна адваротнае тлумачэнне з нейкіх крыніц, першую чаргу афіцыйных. І я падумаў, што ну, калі гэта трэба ведаць кожнаму беларусу, а кожны беларус, у нас ёсць такая з'ява, і все вы про гэта ведаеце, што далёка не кожны беларус возьмецца чытаць кніжку, калі яна на беларускай мове. Это на беларускам. А по-русски у вас чего-нибудь нет? Ну, сутыкаліся, я ўпэўнены, все з гэтым і не раз. Ну, логічная выснова. Кніжку трэба перакласці на, ну, прынамсі, на расейскую мову і дастукацца з ёю да кожнага беларуса, раз яму трэба гэта ведаць. А это немагчыма. Я сядаў сам, спрабаваў, это немагчыма. Это лексічна немагчыма, это ментальна немагчыма, это просто немагчыма. Это па ўзроўню пранікнення вот у беларускую сутнасць, народную, спрадвечную, это просто немагчыма. І я падумаў, што мы ніколі не ставіліся, можа быць, у літаратуры, у такой дакументальнай, ніколі не ставіліся да беларушчыны з такой глыбінёй праўдзівасці. Яна ж прадзірае всю натуру чалавека. Прычым это та беларушчына, якая мы паўсюль бачым, што яна ідзе спакон вякоў. Это не наносна, это не гэты сцяг, там, закат над балотам. Это не то, што прыдумана ў савецкія часы, абсалютна. Гэта ідзе адкульсьці, вот, як гэтыя шляхецкія вёскі, это з сярэднявечча невядома адкуль. Это хутчэй з гэтую кніжку можна параўноўваць там з баркулабаўскім летапісам якім-небудзь, там з лістамі Філона Кміты Чарнабыльскага. І мова падобная, і ментальнасць, это все капітальна завязваецца і стварае такую цельнасць, вобраз цельны абсалютна, што такое ёсць беларушчына ў сутнасці сваёй. І мне прыйшла ў галаву такая думка, што по-любому эту кніжку трэба перакласці. Але, каб яе перакласці адэкватна на тую ж расейскую мову, трэба памяняць адносіны да беларушчыны. Это павінен быць чалавек, які будзе глядзець на беларушчыну, на нашу краіну, на нашу нацыю, так як ён глядзіць там на любую іншую, якія ў ягоных вачах паўнавартасная, не якая-небудзь там недонацыя, там, это недодзяржава такое. І ёсць у людзях, у публіцы, ёсць такое вот стаўленне да беларушчыны, як штосьці палавінчатае. Ну, это... Я вот зараз наведваю адзін суд, і там вельмі часта гучыць фраза «Машына ўехала на тэрыторыю мытнага саюза». Хоць это маецца на ўвазе Беларусь. Вось. І павінен змяніцца погляд на беларускую сутнасць, на беларушчыну, на мову, на краіну, на нашу спадчыну, нашу гісторыю, як на абсалютна паўнавартасны, завершаную з'яву ў сучасным свеце. Ці знойдзецца такі перакладчык, ну, слухаючы
расійскіх інтэлектуалаў, я сярод іх пакуль такога не бачу, шчыра кажучы. Хто мог бы перакласці гэтую кнігу. І я думаю, што ён усё ж таки з'явіцца, ну, таму што ёсць сама гэтая кніга. Як нагода крышку адкарэктаваць погляд на беларушчыну і саміх беларусаў, і тых жа расейцаў, ну, я ўжо пра іншых не кажу. Я віншую з метра з поспехам. Так сам перакладзі. Гэтая кніга нарадзілася з перадачы «Падарожжа свабоды», в якой браў удзел я. В гэтай перадачы вы чулі і Віталя Семашку, і Ягора Майорчыка, много каго чулі, але за кадрам, так вобразна кажучы, заставаліся людзі, якія рабілі музычнае і іншае афармленне. Я хочу, каб мы зараз успомнілі Анатоля Бублікава, які недавно нас пакінуў. Калі я рабіў перадачу про Няхачева, это под Ивацевичами, где откуль родом актор Анатоль Папанов, мне здавалася, что я зрабіў великую справу, я взял кино, нарезал оттуль папановских цитат, и як я все у меня классно атрымалася. Толя Бублікаў зрабіў лепш. Ён нарэзаў сваіх цытат і правільна іх, дзе трэба, панаўстаўляў, таму што без голаса Папанова і без гэтых цытат не было бы, не атрымалася бы гэтая перадача. І яна атрымалася дзякуючы гукарэжысёру Анатолію Бублікаву. Зараз мы паслухаем гэтую перадачу. Відэакарцінка – гэта не перадача, это зараз, как вам сказать. Усе, хто добра ведаў актора маскоўскага тэатра сатыры Анатоля Папанова, пишут, что гэта быў вельмі нетыповы сталічны артыст, не рабіў кар'еры, ідучы па галовах калег, не любіў свае камедыйныя ролі, якія прынеслі яму шалёную славу, і нават крыху гэтай славы саромеўся. А яшчэ Анатоль Папанов лічыў сябе беларусам і нават аднойчы даў волю сваю беларускасць выявіць. Памятаеце? Кто заказывал такси на Дубровку? Я встретил вас, и все былое. Вёска Няхачева ляжыць на старой варшаўскай дарозе. Увагу падарожнікаў яна прыцягвае старасвецкім будынкам былой паштовай станцыі і гасціннага двара, пабудаванага ажно ў 1840 годзе, а таксама маленькім і прыгожым вакзальчыкам, помнікам архітэктуры міжваеннага часу. На вакзальным комені сям'я Буслоў звіла сябе гняздо. А яшчэ ў Няхачеве нарадзілася Алена Раўкоўская, маці будучага актора. Эвакуацыя Першай сусветнай вайны закінула маладую беларуску ў Расею, дзе яна пабралася шлюбам з чырвоным афіцэрам Дмітрыем Папанавым. У 22-м годзе ў іх нарадзіўся сын Анатоль. Алена Раўкоўская марыла вярнуцца на радзіму, але рыжскі мірны дагавор яе мары перакрэсліў. Толькі ў 1940 годзе Папанавы прыехалі ў Няхачева, дзе малады Анатоль упершыню пазнаёміўся са сваёй гістарычнай радзімай, шматлікай раднёй ды яе моваю. Пасля ён будзе тут частым госцем. Дом Раўкоўскіх сёння стаіць закалочаны. Уся радня давно раз'ехалася па іншых гарадах, але суседка, цётка Ірына, 70-гадовая старая, якую я заспеў засячэннем дроў, памятае былыя часы.
Ён прыязджаў сюды? Ну, приезжал его матери сестра Валя и брат Толя, это Анатолий Болеславович. И они вот по соседству жили. Вот. Ну вот приезжал в каких-то, может, 60-х годах, чи яких. Ну а мы тут очень хорошо жили. То и застолье было вместе, мы сидели за столом. Вот на то мой хозяин любил с ним пошутить. Он таки тоже был шутливый, мой хозяин был шутливый. А с Рабковским Толей, уже с его дядьком, мы очень хорошо жили. Это они ездили в Москву на его, так? Ездили, но очень часто ездили. А что рассказывали со своих московских поездок? Ну, кто его знает, попивали горілку. Он же ж любитель был к спиртному, потом уже он кинул пить. Он даже как сюда приезжал, то он добро выпивал. Добро выпивал, да? А соберутся, а самогонку гнали, тогда хлеба был, не так, что зараз сахара одного этого, а тогда хлебная, да мягкенькая, да вкусненькая была. Шампанское по утрам пьют или аристократы, или дегенераты. Староста Няхачева Сергей Фанькін, 40-гадовы невысокі мужичок, гадоў 10 ужо як пераехаў у Беларусь з Россией і не шкадуе, працуе начальником станции. У нас колхоза нету. Здесь что? На пути работают монтерами хлопцы. Торфопредприятие, ПМК. 2 магазина. Здесь вообще деревня хорошо расположена. Железная дорога рядом. Автотрасса одна, вторая. Еще сюда газ, и будет тут жилье дороже, чем в хорошем городе. Шикарный план, шеф. В 12:00 все будет готово. Гениально. Александр Цыменя, самый стары жыхар Няхачева. Деду больш за 80 гадоў, але на ногах трымаецца моцна. Ён шчасліўчык, бо савецкая ўлада забрала ў яго толькі невялічкі кавалак зямлі. Вучыўся на кранаўшчыка, падчас Другой сусветнай атрымаў бронь, працуючы на уральских военных заводах. А что за человек был? Анатолий Попанов. Я его только здесь видел раз, как он до их приехал сюда в гости. А самый старший это был с моей мамой в школу ходил. Коля Николай. Но его в 1939 году он лесником был. И здесь он на 5-й пути вагоны подставили. Я видел, так садили в вагоны. С вещами, с бочками, с кублами. И в Архангельск поехали. Тогда закон был такой, забирали. А много забрали из Нехачева? С Нехачева нет. С Нехачева только его одного. Лесник. Лесников брали. С вещами, все. И в вагон загружали и поехали. Товарные. В вагонах в этих товарных корыта такие были сделаны. Гаворка ідзе пра роднага дзядзьку Папанова Мікалая Раўкоўскага. Падчас высылкі ў Архангельск у дарозе загінулі ад холаду 2 ягоных дзяцей. Менавіта з-за гэтай гісторыі усенародна любімы актор Анатоль Папанов ніколі не ўступіў у КПСС, якімі б пернікамі туды не клікалі. Але мой суразмоўца нават вёў перапіску з самім Сталіным пра магчымасць вяртання на радзіму пасля войны. А начальство говорило, найди на свое место замену. А где я найду замену? Я бабах Сталину. От Сталина приходит, бумажка меня вызывают с завода управления. Через 2 недели вам будет замена. Все, расчет дадим. Вы написали Иосифу Сталину? Да. Мне бумажка лежала и уже потерялась, да, что от него пришла. Откомандировать по месту жительства семьи. А не боялись писать Иосифу Виссарионовичу? Не, а чего я тогда боялся? Я трудяга был, я здоровье потерялся. Я там был передовым. Алло, шеф, это я, Лёлик, Лёлик. Кабета перадпенсійнага веку Наталля працуе ў дзяржаўнай будаўнічай арганізацыі. Будуюць яны жытло для калгаснікаў па прэзідэнцкай праграме. З цеплынёй і гонарам апавядае пра сваю працу вопытная тынкоўшчыца. Домики эти президентские все кончаются,
Сначала все спят, чухаются, пока морозы нет, дожди, то материалов нету. Такое там качество. Штукатуришь по мокрых стенках, потом она свалится, нет. Сейчас выкляпали стены, мокрый кирпич, а мы по мокрому идем его. Как говорит наш дорогой шеф, в нашем деле главное этот самый реализм. Это вот так все это будуется? Будуется, да, и в субботу. Кто не выйдет на работу, тому это контракт будем рассматривать. Все контрактами пугаюсь. Я понимаю, я не могу так жить. У человека должны быть какие-то права, обязанности, законы. Ну ты же не повольная овца, что тебя в отару загнали и погоняют. Ну. Так у нас большинство. Мужики пропьются, а кто поднимается, закрой. И всем это подобается? Всем это подобается. А не было желания сказать начальнику: чтоб ты сдох! Чтоб я видел тебя в гробу в белых тапках! Ну это же как дамоклов меч над тобой зависший. И молчи, контракт. И что это за контракт на год? Ну? Маладое пакаленне няхачаўцаў прадстаўляе дзяўчына Надя. Маладая, прыгожая, незамужняя. Надя працуе фельчарам. А вы патриот вёски Нехачева? Конечно, еще какой патриот. О, и уезжать, вот, например, не хочется, потому что 25 лет своей жизни, я как бы родилась здесь, и 25 лет своей жизни я живу. Была возможность уехать, но я... Не поехали? Нет. А вот вы такая молодая и пригожая. Як тут с женихами? Очень туго. С женихами здесь никак. Никак. А что же робить молодой пригожей девчине? А я просто об этом не думаю. Я работаю и все. О женихах я не думаю. Но это неправильно. Нет, это правильно. Не все самое. Замужество и женихи — это не самое главное в жизни. Как говорит наш дорогой шеф, нет такого мужа, который хоть на час бы не мечтал стать холостяком. У цывілізаваных краінах ёсць традыцыя ставіць помнікі літаратурным і кінагероям. Спрабую уявіць адзінокую фігуру Лёліка на пероне Няхачаўскага вакзалу. І не знаходжу ў сабе адмоўных рэакцыяў. Нет, на это я пойти не могу. Мне надо посоветоваться с шефом, с начальством, с начальством. Зараз я вернуся ў 2006 год. Часам я вельмі шкадаваў, што ў мяне своечасова не ўключаны дыктафон. Вот пасля таких фраз я включаю яго яшчэ ў машыне. «Чаго вы тут ходзіце?» – крычала на мяне одна правінцыйная настаўніца. «У нас тут выборы Лукашэнкі Рэспублікі Беларусь». Як могла напророчыць. Самой гарачай праявай любові да прэзідэнта я сутыкнуўся ў вёсцы Цялуша пад Бабруйскам. Блукаючы па вуліцы, я пачуў гармонік і заінтрыгаваны пайшоў на гукі. Карцінка адкрылась наступная. Пасярод шырокага двара стаяў столік з гарэлкай і няхітрай закусцю. На гармошцы граў падвыпіты дзед, а каля стала танчыла бойкая бабулька таксама пад добрым шафе. Ваш пакорны слуга быў сустрэты з такою цеплынёй, быццам мяне тут чакалі ўсё жыццё. Як высветлілася, да бабы Мані, былой брыгадзіркі даярак, прыехаў з суседняй вёскі родны брат. Глынуўшы добрую чарку, стары гарманіст заплакаў па палеглым пляменніку. Прычым з такім пачуццём, быццам трагедыя адбылася ўчора. Я адразу і не ўцяміў, што гарманіст бядуе ад 44-го года. Племяннік пагіб, паранёк, душа баліць. Бабулька яго перабіла: «Все там будам». У тое время до войны якія мы были? Я рада была Бульбине. Его выжила, колькі гадоў кароў даила 3 разы ў дзень, у 3 гадзіны ночы уставала. Вояк, я дзяцей не бачила, як яны гадаваліся. І дзеўкі мае хорошие, але ў Чэхію з'ехали. Во курвы, а? Стукнула дурным у галаву і поехали. Меньшая на машинках робіць, а другая уборшчыца. А я выпью, попляшу, дарма, што ў мяне мужик ляжыць, а я все роўна, яшчэ кароўку трымаю, 4 сабакі, 6 катоў. Глынуўшы яшчэ, весялуха перайшла спачатку на п'яны галас, а пасля на вясёлае падвыванне.
Батечка миленький, лепш над галадзень, абы войны не было. Нам абы тихо. А Лукашенко наконт гэтага змагаецца. Все на Беларусь нападают, тиснуць, а ён, калі, кажа, 5 человек границу перайшлі, усіх падыму на ноги, и мало вам и земли, и воды будзе. При Лукашенку и пяем, и танцуем, и выпиваем, и гроши дае бесплатно. Будем выбирать до смерти, чтоб покуль мы померли, каб Лукашенко был. Пойдем голосовать. И свояков, и знакомых усіх загітуем, и кошек, и собачанят. Усіх будут тягнуть за Лукашенко. Нам никто не трэба, только Александр Григорович. Я не стал удакладняць у тым целушоўскім двары, адкуль я ёсць журналіст. Не захотел знаёміцца з сабачанятамі, якіх тётка водзіць галасаваць. Але фармулёўку «грошы дае бясплатна» ужо не забуду. Увогуле, бачачы ў хатах партрэты Лукашэнкі Рэспублікі Беларусь, сярод сямейных фотаздымкаў ці нават побач з абразамі, я пераконваюся, што Лукашенко для ягоных вернікаў не чалавек. Гэта больш, чым персанаж з тэлевізара, калгасны супермен, які дае прачуханца ўсім гарадскім начальнікам. Аднойчы ў вёсцы Ляўкі пад старымі дарогамі 90-гадовая Марыя Васількова сказала мне наступнае: «Нас Лукашенко адзеў босых голых. Мы ў лапцях хадзілі, а ён нас паабуваў. Усе ў бацінках цяпер ходзім. Мы да Лукашэнкі ў лапцях хадзілі. Дзеці ідуць у школу на пляці лапцей. Я і цяпер лапаць спляту і абуюся». Марыя так доўга жыве на свеце, а Лукашенко так доўга прэзідэнт, што стаў для яе міфалагічнай фігурай. Ён і Сталін, і Машэраў, і ўся савецкая ўлада разам узятая. Таму гэта дзякуючы Лукашенку дзеці знялі лапці. І вайну выйграў Лукашенко, і ў космас палецелі дзякуючы яму. І ўсё, што ёсць у жыцці добрага, звязана толькі з ягоным імем. Але калі Лукашенко з тэлезоркі становіцца рэальным чалавекам, то рэальнае жыццё становіцца крыху іншым. Як рабочы з савецкага плакату, іншы ад жывога рабацягі ці вечна вясёлая калгасная сялянка. Цікава, чаму адзінымі жывымі людзьмі на савецкіх плакатах выглядалі п'яніцы, лайдакі і хуліганы? Дзякуй. Скажите, вы не вельмі стаміліся слухаць радыё? Я хочу, каб мы яшчэ з вами послухали радыё. Оно уже будет без картинок. Я просто вельмі люблю эту передачу. Я поехал туды абсолютно наобум, нічога асаблівага не чакаючы ад гэтай поездки, але вось вельмі даражу гэтым падарожжам. Давайте в линию станем. Імя Іосіфа Сталіна, дзякуючы гісторыка-культурнаму комплексу пад Заслаўем, ужо 2 гады як на слыху ў беларусаў і гасцей нашай краіны. Лінія Сталіна стала абавязковым аб'ектам для наведвання юных БРСМаўцаў. Сярод маршрутаў, рэкамендаваных для школьнікаў, яна займае першае месца. Велізарны бюст правадыра і настаўніка пастаўлены на высокім пагорку і палохае ўсіх, хто едзе на Вільню. І хоць незаангажаваныя гісторыкі сцвярджаюць, што гэты гісторыка-культурны комплекс не мае дачынення ні да гісторыі, ні да культуры, што ў чэрвені 41-га на гэтай лініі не магло быць баёў, бо старыя ўмацавальныя раёны былі знішчаныя самім Сталіным у 39-м, што нават сама гэтая назва «Лінія Сталіна» узятая ў Геббельса, нягледзячы на ўсе рацыі гісторыкаў, на самой лініі створана ўсё, каб у наведніка складалася ўражанне, што ён, наведнік, прысутнічае на месцы барадзінскага поля. Дык ці быў тут бой крывавы? З гэтым пытаннем я вырашыў праехацца па вёсках, якія знаходзяцца побач з лініяй абароны, у надзеі, што ў Лашанах, Гарошках і Шчарбінах яшчэ ёсць жывыя сведкі тых далёкіх падзеяў. І я не быў расчараваны паездкай. Далі Бог, гэта цікавей за саму лінію Сталіна. Если враг нападет, если темная сила
Спадарыня Ганна, інтэлігентнага выгляду кабета, жыве ў Менску. На радзіму ў Гарошкі прыязджае на выходныя. Вайну памятае выдатна. Стреляли, там лишь одного немца убили, он возле это самое, мосток был. Убили немца одного, но они сами похоронили и пошли. Боев сильных тут не было, нельзя сказать. Разгаварыўшы бабу Ганну, я вывудзіў у яе гісторыю пра сапраўдны подзвіг. Когда начиналась война, сбили самолет вот тут вот, немецкий. И там летчик один был. И тут его сховали, это у склепе сховали этого немца. Тут приезжают на мотоцикле, вот тут сбитый самолет, где летчик. Пошел туда, и они за им, и они его не нашли. А потом приезжают немцы, и они его, этого немца отдали, и вот за это уважали, стали уважать, что на это немцы спасли. Это наши кабеты его спасли от советских войск. Да? Глебчиха умела по-немецку говорить, там что-то им шверкало. Ляшок тоже умел говорить по-немецку, он был на войне. А это женщина, якая летчика, якая выратовала. Ну, он сейчас делал у погребе. А что и рухало, коли это робить? Человек же, и немец человек. Як фамилия этой женщины, якая ратовала немца? Глебка ее фамилия. Глебка? Ага. А имя летчика? Кто его не спрашивал, никто ничего. Это самый первый день войны. Первый день войны. А самолет не бомбовал? Не, ну, наверное, разведчик, потому что, может, фотографировал или что. Еще мы всю войну разбирали его на части, ходили туда, и там детальки разные, и гуляли с этими детальками. Чаму учынак беларускай кабеты не афішаваўся, думаю, тлумачыць не трэба. Але дзякуючы яму вёска Гарошкі была ў акупантаў на асаблівым рахунку. Ні немцы, ні паліцаі яе лішні раз не турбавалі. Сюды наведваліся іншыя гости. Почти что все время немцы неплохо относились. Честно, если честно говоря. Партизаны хуже. Им есть треба было. За одну ночь они угоняли 18 коров. Напротив нас выгнали их и забрали корову, и она упала на лёде. Старая, может, хитрая корова, может, что. Она не устала. И они пришли, взломали двери нашу, забрали. Просятся, что у нас 4 детей, что оставить корову? Нет, им надо 18 коров. А почему? Что 18 мало? Им надо было жрать, гулять и пить. Но они воевали хоть неяк? Кто знает, чем они занимались. Военная тайна. Сергей Альхімович жыве ў самым пачатку вёскі Шчарбіны. У 41-м яму было 7 гадоў. Пра пачатак вайны распавядае так, як быццам гэта было учора. Выходим на дорогу, стоят танки. Я на мать покойницу говорю, мама, что такое? Такая, сынок, немцы. Дот рядом стоит, скажи солдатам, что немцы в Шчарбинах. Бегать, дот. Сидят часовые, когда туда спит. Я ее за руку тряхану. Что такое? Я говорю, что спишь? Немцы в Шчарбинах. Я говорю, ты дот, забег. Человек 6 или сколько, там хрен не знаю, выходят из дота. Они за ними и поперли вниз. А мне же 7 год уже соображал. Думаю, дай дот, патроны наберу. Захожу в дот, ни хрена. 2 пулемета стоят, ни одного патрона. Лежать перчатки, лежит бинокль. Я в карман и пошел. Я не понимаю, как это было и как они построили линию Сталина. Что она охраняла? Часовый у доте спал? Спал. Поднимайся, народ, забирайся в вагон, барабаны теперь барабаньте. Музыканты вперед, запевалы вперед, нашу песню победную гляньте. Вось табе і Поля Кулікова. Калі б не маленькі Сярожа, дык зусім праспалі б немцаў. Іншая жыхарка Шчарбінаў, Тацяна Сідараўна, у пачатку вайны была дарослай дзяўчынай, якая ў Шчарбіны выйшла замуж. 90-гадовая, згорбленая старая, сядзела на ганку і грэлася на сонейку. Вы не помните, в 41-м году были там бои нейкі? Ні, дитятка, там нічого не було. Ні, от кусти, лес і все.
Ні, я ж його помню. Нічого там не було, нічого. А коли тут немцы-то з'явилися? Ой, вони спалили нас, немці, даже. У 43-м. А за что? За то про партизанов, сынок. Партизаны у другой деревни, вот там путники, собрались в одну хату, выпивали. А одна там женщина и шла. И я мужик был в партизанах. И она зашла к ним и говорит, что ж вы, бродяги, пьете, а немцы Щербину грабят. И они, сынок, не грабят. И они привезли соли и на санях. И только немцев соль возили. Кто даст мяса, кто молока. До меня пришли, як уделю права. А тут партизаны с этой стороны заехали. Их много, на 12 подвод было. И поднялся бой. 5 партизанов забили и 5 немцев тут. Кто куда, видал, удирали. Боже мой, им страшно было. Половину деревни спалили. А кого больше боялись? Партизаны более брали от немцев. Немцы только соль возили, поменять. А это, как придут, вот такую, что, блядюга, вторая не хочет ничего дать. Вот так было. Позаимели девок, которые холостяки, у этой деревни покрадут платья, юбки, а тут подружить дадут. А это не зная, откуда это бралось. Пойдя на танцы, там хозяйка, позная свою одежду. Ах, ты такая. Да сдирали с девок это платье и про окна утекали. Вот те были партизаны. Только мы про партизанов пострадали. Только про них. А немцы, знаете, откуда? Вот оттуда со станции ехали. Коли бы вы хотели, зашли в засаду, и там бы хоть бы побили у леса. Тут бы, может, было бы страшно. Ну, а лишь, а то в деревне, у хатах. Ад свайго апошняга суразмоўцы 80гадовага жыхара Шчарбінаў Віктара Калантая я, шчыра кажучы, хацеў пачуць хоць нешта ў абарону той лініі, але пачуў тое, што пачуў. Я тебе клянусь Богом, вот эта линия ни разу не выстрелила. Это все тухта. Тухта. Братка, и великая тухта. Никто не хотел защищать советскую власть. Никто. Сволочи этие. Ушли все. А тогда уже там мы на третьи сутки почули, что за Минском и Бог знает где. И тут тишина. Ничего тут, сынок. Ничего, я тебе Богом божуся. Ничего тут не было, никто тут не защищался. А літаральна ў 2 кроках ад Шчарбінаў стаяць кавалькады машын. Едуць сем'і з дзецьмі падзівіцца на акопы і танкі. Едуць экскурсіі юных піянераў. Едуць салдаты тэрміновай службы прыняць прысягу. Шкада, што ім не пачуць апошняе пытанне спадара Калантая, адказ на якое яму не дадуць ні гісторыкі, ні тым больш здзяйсняльнікі міфа пра лінію Сталіна. Почему так было? Где это было государство? Почему так получилось, что никто нас не защитил? И ниоткуда выстрелили. Дякую вялікі, спадзяюся, што не вельмі вы стаміліся. У 13-м годзе ўзнікла думка ізноў з'ездзіць на лінію Сталіна, і мы з Алесем Матафонавым туды паехалі. Я вельмі хацеў заспець вот гэтых людзей, каб зняць іх на відэо. Нікога з іх ужо ў жывых не было. Але съездили мы недарэмна, я нарэшце зразумеў, а навошта в прынцыпе ездзіць на лінію Сталіна. Ездзіць туды трэба. 23 лютага, напрыклад, давай дадзім гэты сюжэт, ён невялікі, вы не вельмі стоміцеся. Они тут часто, когда
Стрелять сначала было интересно, первые годы. Потом 3 июля освободили Минск, а 3 августа я оторвала. Чего тут явкаешь? Ну, здоровый. Добрый день. Что за трудности? Вот, я привел тебе хлопцев. Ты же здешний, да больше знаешь линию Сталина. Тут Сталина не было, тады этой линии. Не было, так? Да, это вот теперь зробили. Не, так доты ж были. Доты были. А ніяких боев серьезных? Ничего тут не было. Только одного немца забили. Ну, там с горки была лишь проселочные ж дороги, не этие. И все. Их было у доти 2. Все. А они немцы обошли со стороны Лошан. И все, тут тогда тихо было. Слухайте, а як ви ставитеся до Иосифа Сталина? А як я ставлюсь? Яны были почти 2 брата, Гитлер и Сталин. Вот точно. Чому? Чому Гитлер своих там давил и хотел захватить, а тут это своих давил. А можно сказать, что люди его любили, ті ні? Ну, як же помер, так же плакали. Учительница плакала, притом еврейка. Я что-то смеялся там, так она как схватила за руку, так вместе с партой вытянула с класса. Добрый день. Дочка приехала, пришла вон на гору, а с горы вот до дома не пускают. Ну, так она знала, куда, и кто-то напрямик так мне милиция не пускала. Она говорит, вот дом, радуешься. Нельзя, не положено, все. Тогда там уже не обошла круговую. А я ключ взяла, не влезла, так на форточку выняла. И в веранду залезла. Тут танки пришли, затопили все, тут полностью немцы, все, ё-моё, ой-ой. Подъезжая вертолет, тут это подбегает, садятся, вот и прокатались тут 2 обороты, пошли так вот крутиться. Даже из Лукашенко так близненько, как с вами, от его не проходила стояла, а он проходил. Так это поприветствуешь. Ну, не дал дождь, не дал полядеть хорошо. На одну линию Сталина прошли, ну что там, когда ноги расползаются, еще свежие. Ну, полядели, и туда доразвернулись. А тогда уже тут так оплатить треба, так уже не пошла более глядеть. Да, ну ладно, пусть еще поживет. Кто такие Иосиф Сталин? Вот нашему молодому поколению. Вот кто это? Это хозяин русского народа. По первому донесению он мог расстреляться, слать в Сибирь. Тем более с пленными обращался. Если с плена, значит уже враг народа. Какая-то идея была народа, да, то есть за родину, за Сталина. То есть народ все-таки как-то был более патриотичен, нежели сейчас. Доносы, концлагеря, вся творческая интеллигенция в концлагерях. Ну, это печально. Конечно, ужасно было жить людям. Когда все всего боялись, все друг друга сдавали, люди пропадали. Ну что, снимает, нет?
Иосиф Сталин кто таки? Кіраўнік советской державы. Такая была великая кровавая империя, якой кіраваў Сталин, які займаўся тым, што вынішчаў самых выдатных, самых таленавітых людей, знішчаў другие народы, порабашчаў другие краіны. Ну вось чым он займаўся. Он такі самы быў, як і Гітлер, нічым не хужэй, ні тым, нічым не лепш. Ну але Сталин больше людей позабивал, тому ему ось поставили помник. И он еще хуже, чем Гитлер, потому что Гитлер своих приспешников не уничтожал. Гитлер не уничтожал, тех, кто тех, кто за него. Было такое. Большевистское коммунистическое воспитание, к этому все и шло. Дякую. Олесь Матафонов. Ведаеце, чым далей езжу, тым больш у меня такое адчуванне, што гэтая што Беларусь надела нейкую савецкую маску, можа, прачуваючы нейкую бяду. Вот все гэтыя піянерии, все гэтыя актибраты, сімволікі, адроджаныя камсамолы, гэта все такое несур'ёзнае, все такое несапраўднае, як сапраўды, быццам надела нейкую маску. И яна под гэтай маской абсолютно не советская краіна, гэта не значит, что она нейкая асаблівая, высокоморальная. Она всякая, и шляхетская, и мужицкая, и злочинная, и веселая, всялякая, но только не советская. И як толькі тень гэтай бяды знікне, мне здаецца, что Беларусь гэтую советскую маску скіне адразу ж. Мне так здаецца. Часто ў падарожжах па Беларусі я чую анекдоты, не газетныя, а сапраўдныя, гэта значыць народжаныя жыццём. Некаторыя показкі настолькі пераканаўча і дасціпна даводзяць, наколькі беларусы не савецкія людзі, што грэх не падзяліцца імі з шырокай публікай. Вось якія тры гісторыі я пачуў недаўна ў горадзе Глыбокім. Першая пра бліскучую перамогу беларускай мовы над расейшчынай. Адзін глыбоцкі прадпрымальнік вырашыў на полацкай дарозе на бойкім скрыжаванні паставіць кавярню. Месца прыкметнае і высокае, таму і назву прыдумаў удалую «Гара». І прыйшоў да глыбоцкага рэкламных справаў майстра Александра Мядзельца, каб шыльду зрабіць. Прыйшоў да мяне хлопец, трэба было зрабіць яму шыльду для кафе на пагорку, на месцы такім спрытным, па дарозе з Полацка на Вільню. Кажа, назовем «Гара». Ну, добра, гара, дык гара. Але ж, кажа, трэба напісаць па-рускі «Гара». Ну, карабаціла мяне, але зрабіў я яму шыльду. І з'явілася на трасе кавярня «Гора». Менавіта так мясцовыя людзі і прачыталі. І пайшла пра тое кругласутачнае «Гора, слава па горадзе». Дзе ноччу гарэлкай дагнацца, трэба ісці ў гора. Дзе ты падзяўся ўсю ноч, ізноў у горы. І дайшла такі слава пра тое гора да раённых уладаў, якія і наставілі гарадскога рэстаратара на шлях вяртання да родных каранёў. За шыльду прыйшлося плаціць ізноў. У выканкаме яму кажуць: «Ты што там за гора адкрыў?» А сапраўды ўсім жонкам гора, чые мужыкі ўцяклі ўначы, пішы па-беларуску. Другая гісторыя будзе пра ролю нашага радыё ў далёкія 50-е гады, калі ў заходнюю Беларусь прыйшлі калгасы. Пра тое, як у вёсцы Завараты маладыя хлопцы разыгралі дарослую цётку, аматарку радыё «Свабода», расказаў мне глыбоцкі журналіст Зміцер Лупач. «Свабода» вешчае ад 54-го году. Якраз арганізавалі калгасы, у многіх людзей было такое чаканне, што вось-вось пачнецца вайна і все пераменіцца. Таму і хавалі ў лесе Філістовіча, таму і Жыхар ваяваў да 55-го, дзякуючы гэтым чаканням. І як пайшла трансляцыя «Свабоды», то людзі яе слухалі. А ў маёй вёсцы быў такі выпадак. Адна жанчына чакала, што пачнецца вайна, і прыходзіла да суседкі слухаць радыё. А былі ў нас такія кулібіны. Не ведаю, хто ім падказаў, што калі ўставіць навушнік у раз'ём і пачаць у яго гаварыць, адключыўшы антэну, дык тое, што ты гаворыш, будзе чуваць праз дынамік.
Яны вывели ў суседні пакой навушнік, а цётка Агата, аматарка радыё «Свабода», была вельмі цікавая жанчына. У гэтай гісторыі, у гэтага розыгрышу была перадгісторыя. Недзе ў 44-м годзе над нашай вёскай ляцеў савецкі бамбардзіроўшчык, а за ім гналіся некалькі нямецкіх знішчальнікаў, і ён, каб разгрузіцца, скінуў некалькі бомбаў каля вёскі. У балота скінуў. Але факт, што цётка спужалася, забегла да суседа на хутар, і калі пачалі рвацца бомбы, заляцела да яго ў варыўню. А там стаяла вядро з попелам, і цётку са страху прабрала мядзвежая хвароба, на гэтае вядро яна і села. У вёсцы гэта ведалі. І тыя жартаўнікі ў 50-х вырашылі выкарыстаць тую гісторыю і пачалі вяшчаць за стенкі. Гаворыць радыё «Свабода», хутка калгасаў не будзіць. Пачнецца вайна, а тая Агата вушы навастрыла, ўсё прымаючы на павер. А зараз навучым вас, як хавацца ад атамнай бомбы. Трэба настроіць гарніц попелу, занесці яго ў варыўню, і як толькі пачнецца... Далей была цётчына лаянка, яна раскусіла фокуснікаў, выбегла з хаты і болей ужо не прыходзіла слухаць радыё. Раззлаваная цётка збегла, клінучы тых жартаўнікоў, і больш не прыходзіла слухаць «Свабоду». Але якая вага была ў радыё ў тыя часы, і якая вера ў вольнае слова, не кажучы ўжо пра веру ў магутны і справядлівы захад, які прыйдзе і вызваліць ад прыгону. Але найбольш азадачыла мяне гісторыя ад карэннай глыбачанкі Яніны Бацяноўскай, удавы Альберта Бацяноўскага, сябра Саюзу беларускіх патрыётаў. Пані Яніна распавяла мне пра двух дзіўных глыбоцкіх старых, якія яшчэ ў 30-е гады прадбачылі будучыню і прадказвалі многія падзеі, у тым ліку нашага часу. У нас тут былі прадказальнікі такія, і паводле іх прадказанняў ад Расеі шмат аддзеліцца краін, а ад самой Расеі застанецца толькі 7 губерняў. А ўвесь Дальні Восток, Урал, ўсё адыдзе, а ў Расеі толькі 7 губерняў застанецца. Прадказальнікі памерлі даўно, ў 30-е гады. Яны нават прадвяшчалі вайну 39-го, казалі, што будзець вельмі крывавая вайна. Шмат чаго прадвяшчалі. Пра Беларусь гаварылі, дык людзі смяяліся, як гэта Беларусь будзець самастойная дзяржава, калі ў ёй нічога няма. Людзі смяяліся, а яны гаварылі, што Беларусь самастойная і будзець. І будзець многа мяняцца кіраўнікоў. І толькі трэці зробіць Беларусь самастойнай дзяржавай. Трэці. Гэтых вешчуноў клікалі Пятрусь Глаўніцкі і Янук Новік. Яны былі зусім непісьменныя, набожныя, праваслаўныя. Хочаце верце, хочаце не верце, а Беларусь будзець. Дзякуй вялікі, вось на гэтай жыццярадаснай ноце мы можам завершыць, тому што трэба ж яшчэ вам кніжкі падпісаць. Вось. І або гітару? Гітару взяць? Тут я толькі што узгадываў Альберта Бацяноўскага, сябра Саюзу беларускіх патрыётаў. То я могу з гэтай нагоды спець калымскую песню, я ее вельмі люблю. Причем гэтая песня Анатолий Жигулин, автор верша. Это в те же самые годы. І лёс Анатолія Жигуліна вельмі перагукаецца з лёсам гэтых маладых людзей Саюза беларускіх патрыётаў. Это конец 40-х годов. Моладзевыя антысталінскія арганізацыі, якія былі у нас у Глыбокім, у Подставах, у Слоніме. Анатолий Жигулин, оказывается, вот у Воронеже была у его университете подпольная антысталінская организация. И они все отрымали, там десятки людей пошли. И они все отрымали высшую меру покарания. Это было 25 годов, не расстреливали. Ну не тому, что товарищ Сталин был такой великий человеколюб, а тому, что настолько не хапало мужчинского насельництва после
войны. Я поеду туды, до заснеженных скалов, где Калистий под лютым конвоем ходил. Я поеду туды, каб ты зноўку мяне не шукала. На раку Колыму я поеду один. Я поеду туды, не ў турэмным вагоне, і не ў труме глухім, не ў цяжкіх кайданах. Я туды полечу, быццам лебедь в алмазнай кроне. Тузі ходкі мяне паімчыць, нібы птах чвэрць стагоддзя прайшло, а прырода ўсё тая памірае. За сопкой світанак крывы чагосьці у знаёмым пейзажы, аднак не хапае. Гэта там на гары не стаіць фартавы. Я ўбачыў руднік за баракам далёкім, дзе блакітная і сёння буяе лаза. І душа зноў напоўніцца болем і змрокам, і з нябёсаў падзе як дажджынка сляза. Я поеду туды, не ў турэмным вагоне, і не ў трубе глухім, не ў цяжкіх кайданах. Я туды полечу, быццам лебедь в алмазнай кроне. Тузі ходкі мяне паімчыць, нібы птах. Я поеду не ў турэмным вагоне, і не ў труме глухім, не ў цяжкіх кайданах. Я туды полечу, быццам лебедь в алмазнай кроне. Тузі ходкі мяне паімчыць, нібы птах. Ну вот, дякую вам еще раз, что вы пришли. И развитаться можем так само таким вот невеличким кино. Про самый вы зараз опылитеся у вельми теплую, вельми мирную, умиротворяющую атмосферу белорусской чыгунки. В 91 году, на зары нашей незалежности, мой батька, приехавший с Вологды, мне казал, что як ты будешь жить в такой тесной краине, тут же реально физично тесно. Что это за краина, где нема нормально проехать у цягніку и поспать. Так вот, мы поедем уникальным цягніком, самым долгим цягніком у Беларуси, який ідзе 17 гадзін, ідзе праз усю краіну, вот, каб лишний раз пераканацца, наколькі Беларусь краіна вялікая. Нядаўна я ехаў дзённым цягніком з Берасця ў Менск. Дык вось, у купейным вагоне, здаецца, я быў адзін. Толькі праз 100 кіламетраў ад Берасця пачалі з'яўляцца новыя пасажыры. Гэта я да таго, што беларуская чыгунка на некаторых участках адчувае моцную канкурэнцыю з боку асабістага транспарта. Бо калі ехаць са сталіцы ў Берасце аўтамабілем, пры ўмове, што ў машыне будзе 4 чалавекі, дык такая аўтамабільная паездка атрымліваецца танней, чым купэ.
Але ў нашым цягніку з пасажырамі праблемаў няма, бо лепшага і таннейшага спосабу дабрацца з Рагачова ў Лунінец ці, напрыклад, з Магілёва ў Жабінку не прыдумаць. У пятніцу ў асноўным цягнік напоўнены студэнтамі. Вось дзве прыгожыя навучэнкі Віцебскага медыцынскага універсітэту. Даша марыць стаць нарколегам, яе сяброўка Караліна – будучы стаматолог. Зараз існуе такі інстытут, які быў раней у студентаў, картошка, поездка на картошку. Естественно. Правда? Конечно. Слухайте, это же самое цікавое. Я даже на тракторе ехала. Вы ездили на тракторе? Ну вы не за рулем ездили. За рулем. Ну там рядом со мной сидел тракторист, и я попросила по картошке поездила. Стояночка 43 минуты. Станция Орша, стоянка 43 минуты. Вось мы прыехалі ў Воршу. Аршанскі вакзал вельмі нагадвае Берасцейскі вакзал. Там таксама рейкі з абодвух бакоў вакзала, што, в прынцыпе, у далейшым можна таксама паставіць мытню, можна таксама паставіць памежнікаў. Будзе тут і маскоўскі бок, будзе тут і еўрапейскі бок. Той, хто будаваў такі вакзал, ён думаў пра нашу будучую незалежнасць. Таварыш Сталін не прасачыў глыбіню гэтай задумы. Стаім мы тут 43 хвіліны ажно. За гэты час можна нават наведаць тутэйшую рэстарацыю. Мужик, які перада мной выходзіў, ён выказаў незадавальненне нашым цягніком. Сказал, что вот с Витебска до Ворши 1,5 годины ехать, на что ему проводница отказала, что зато и мы всех жадающих подбираем. С чего я зрабіў выснову, что мы едем у самым чалавечным цягніку Беларуси. Мы зрабілі зараз сімвалічны прыпынак у горадзе Копысе. Тут ніхто не выйшаў, ніхто не зайшоў, цягнік спыніўся, пастаяў і ціха паехаў далей. За гэту хвіліну можна пра тое-сёе падумаць, таму што горад Копысь не просты горад на мапе Беларусі. Тут нарадзіўся першы прэзідэнт Рэспублікі Беларусь. І ў горадзе Копысе хочацца гэтую фразу скончыць як стары тост. Дай Бог, каб не апошні. Гэта шклоў. І тут при Александре Рыгоровиче, здаецца, нават ён быў ініцыятарам і натхняльнікам, тут аднавілі шклоўскую ратушу. І дзякуючы гэтай дамінанце Шклоў стаў выглядаць абсалютна так банальна не хочется сказаць, па-еўрапейску, Шклоў стаў выглядаць як Шклоў. Пассажиры нормально. Здесь хорошие пассажиры, я бы сказал. Да не везде хорошие, самому надо себя поставить нормально. Мы не имеем права в конфликт ходить вообще практически. Мы должны, обязаны уступать. Ну, вот был случай, сел мужчина в Сосновке, такой лет 50, лег спокойно вроде бы, ничего не предвещало беды. Ходят они, все трясутся и говорят, мужчина, который сел в Сосновке, выставил ножик и что-то пассажирки, говорит, мы испугались, говорит. Да, я его взяла, шмотанула и откинула в его купе. И вызвали начальника поезда сразу, и начальник поезда скрутил ему руки вместе с поездным электромехаником. И вызвали по станции Могилев сотрудника милиции, и они уже сделали свои дела.
конечно, хорошо, что хорошо кончается, что вот они вовремя обнаружили, заметили. А если бы не заметили, понимаете, что могло случиться. У вагонах самага доўгага беларускага цягніка пануе ціша. Ніхто не п'е гарэлкі, ніхто не спявае песень пад гітару, і колішні жанр вагоннай размовы пакрысе памірае пад ціскам інфармацыйнай эпохі. Бо і ў купэ, і ў пляцкарце, і ў агульным сёння пануе ноутбук і планшет. А чему ромашка? Помните мультик такой? Если мы здесь не остановимся, мы опоздаем на целую весну. Так и мы в Ворше стояли 43 минуты, в Могилеве стоим 20, мы в Калинкачах мы стоим тоже чуть не там полчаса там стоим. И вот вокруг мы едем, вот так. Вот ты ромашка. Кожны беларускамоўны чалавек валодае незвычайным дарам. У любой жыццёвай размове раптам выславіць філазофскую сентэнцыю. Гэта мне так шанцуе, ці родная мова правакуе на пазітыўнае мысленне. Паслухайце спадарню Тацяну. Вы, Татьяна Анатольевна, выкликаете ўражанне з шчаслівага чалавека. Не ведаю, хто вам... Я себе устаю ранне. Я удова. 9 годов уже удова. И если каждый раз и жалеть себя, то ничего не будет. А надо себе как-то настраивать. Настраивать? Да. Вот проснулся и говоришь: ой, все люди как люди, а я такая красивая. В зеркало сказала и пошла. Вот мы размовляем в ураки, говорим, а моя сестры, их, яны настаўнікі, их направили в Краснополье працаваць. Так вот у них буряки, а у нас бураки. У жніўні ўсіх агаломшыла навіна, што беларуская чыгунка збіраецца адмовіцца ад купэйных і пляцкартных вагонаў. Я уявіў шлях ад Віцебска да Берасця ў сядзячай электрычцы, і мне стала не па сабе. Бо я аднойчы праехаў у нечым падобным ад Гданьска да Беластока, і пасля той пякельнай паездкі напоўніцу адчуў, якой перавагаю валодаюць беларускія пасажыры. Яны могуць нармальна спаць. Ноччу вы прымяняеце самую модную электрычку на самую звычайную пляцкарту. Фёдор Даўгілаў мяне супакоіў. Начным беларускім цягнікам будучая вагонная рэформа не пагражае. І ад такіх доўгіх цягнікоў нікуды не падзецца, бо краіна ў нас вялікая. Цікаве, треба ж книги підписати. Слушайте, у меня не Маручка, вот беда. Письменник. Українською мовою.
першая фраза, ці перший здимок немашина. Ну, я буду так зробити, як для читання, бо я вже так не сказала, це робити. А коли я хочу знімати, то, ну, зникає ілюстрація. Ну, це перше. Бачите, як це доніс, бо я розумію, що це ж не вирвується, як це там було так і російське, так і українське, вже провірено. Після ми зробили, якраз це я була, коли вас на уші приїжджав, я просила архів вернути. Судовні вернули, як і ми перестався, коли там є ще